Так, о, да ты шо, всем здоров. Так, мікрафон уключыў. Так, конечно, он мяне зноў адключыўся чамусьці. З нейкай нагоды, з нейкай прычыны. Шоу-механік, вітаю. Ну что, это что, молодой батька стример, ці што Ши Піліпка зноў разгуляўся? Не, гэта молодой батька стример. Легенда стрымоў вяртаецца. Стрымы вяртаюцца. Так, чакайце, у меня, конечно, не Піліпка, а ўжо Аля. У меня атрымліваецца ўжо 3 дзіцяці. Сцібдзіла нейкую эту самую маленечкую коробку і есть і дзярэ под этой самой подложкам. Ну что, усіх вітаю, сёння мы будзем гуляцца у навінку ад палякаў The Alters пра клонаў астранаўта. Чорт ведае, што будзе. Пішуць агляды вельмі няблага. Мінімум яна спецыфічная, у тым сэнсе, што нешта новенькае, так? Па гучнасці гучна. Нешта мне ўсё гучна. Трэба ж нармальна, каб было. Касцэны. Тут нават ёсць нейкая інтэграцыя з твічом. Вось, я яе ўключыў, хай будзе, не ведаю, ці будзе нешта, ці не будзе, ці будуць мне падказваць, што нейкія верлы, там нешта зрабіць. Я, да, абавязкова зраблю. Вось, але нешта, карацей, не тое. Нешта мне здаецца, што сёння зноў гэты, каб яго раздзёрла Twitch, дурыць мне галаву. Я, карацей, уключаю VPN, потому что здаецца, што это самае, што Twitch мне сёння будзе зноў паказваць сваю канцэртную дзейнасць. Зараз пачакайце. Так, Богдан, вітаю. Числавіч, вітаю. Сёння мы гуляем у The Alters. Клоны астранаўта. Я адзінае, што перад тым, як мы распачнем, хачу паглядзець, каб Twitch нармальна працаваў у мяне. Нешта ён зноў. Мне прыйшлося... Твічу ў цэлым сёння дрэннавата. Кажуць, што і ўчора нешта яму кепска было. Я паставіў VPN, і нібыта адразу нешта пачало працаваць. Такое бывае. Я ўжо заўважаў, што наш інтэрнэт іншы раз чамусьці з нейкай прычыны паказвае мне кукішы. Так, што там? Шо Мехатвічу цэл? Ага. Дак, здароў, баця дзед. Welcome to the club. Віншаванні. Дзякуй вялікі. Так, это самае. Першы ў свеце бацька, які дагэтуль быў дзедам. Вось, і, конечно же, дзякуй за тое, што запрасілі ў гэты клуб, за тое, што пусцілі ў гэты клуб. Так, ну что, давайте мы не будем уже цягнуць, так, за ніякіх катоў, ні за якія яйкі, і будзем глядзець. Значит, The Alters — гэта камбінацыя гульнявых жанраў, вы можете любы момант змяніць складанасць кожнага аспекта на свой погляд. Ну, вядома, што мы пачынаем складана. Складаныя эканамічныя задачы з акцэнтам на стратэгію выжывання і складаная з экшн элементах. Ну все, я думаю, что так. Ой, нешта аж фрызанула. Падказка, месца на складзе рана ці позна скончваецца. Сачыце за гэтым, добра будзем.
Напэўна, не ведаючы веры, мы праходзіць паралельнымі шляхамі. Карабель пабрацім збоку, дзе сонца прамень гарыць за астравамі. Ну, вось, Тумас Трансстромер. Сіні дом. Як я тут апынуўся? Усё маё жыццё, усе ўзлёты і падзенні прывялі мяне сюды. Я так далёка ад дома, далёка ад сяброў і блізкіх. Вандрую па невядомым маршруце. Куды ён мяне прывядзе? Невядома. Незразумела. Можа, гэта толькі выпадковая паслядоўнасць падзей, якія мне прыйшлося перажыць. А можа быць і іншы шлях. Ну і цяпер я накіроўваюся ў невядомасць. І не магу зразумець. Гэта тупік? Ці чарговая развілка? Да ты шо? Нагадываю, что там, значит, у нас по основной ідэі мы трапим на некую планету, як астронаўты, мы там захраснем. И, ну, это не секрет, что мы будем ствараць клонов. Ой-ой-ой, а что за Фрызляндия поехала? Ой-ой-ой, ой. Пролог. Это что? Усе сістэмы нагрэліся. Жорсткая пасадка. Так, мы зараз будзем налады гульні рабіць. Кажа Дольскі, як чуваць прыём. Ой. Ёсць падазрэнне, што трэба фепісы трэба это самае памяншаць. Трэба зразумець, што адбылося. Это яшчэ не я іду, калі што. Мы бачым, што... Оп, камера перайшла. Ой, фепісы вярнуліся назад. А вось у кат-сцэнах нешта фепісы не вытрымалі. Так, чатик, здароўя яшчэ раз усяму чатику. Богдан, у Беларусі ўсе рэсурсы працуюць нармальна, ці трэба VPN выкарыстоўваць? Ну, часткова. Вельмі часткова і вельмі незразумела, па якім прынцыпе гэта ўсё адбіраць. Ну, у некаторых месцах зразумела, па якім, а у некаторых незразумела, па якім, пры гэтым нейкія правайдеры блакуюць, нейкія не блакуюць. То бок гэта на ўзроўні правайдераў працуюць. Ну, вось неяк так. Фей, вітаю. Сіртхе, ты жонка адпусціла паграцца. Ну, я наш разумею, што гэта частка маёй прафесійнай дзейнасці, таму як бы разумею, што рано ці позна мне ўсё роўно прыйдзецца вяртацца. Тым больш, што я выконую свае абавязкі як малады бацька, у мяне начная змена. Я ў ноч усё раблю, таму яна ноччу спіць, таму мы вось так. А затое ў дзень магу папрацаваць. Так, я гляджу, значит, стрим по этой гульні у записи, а тут Руді пачынае свой. Ой-ой-ой, ребятки, супадзенне, вядома не. Вітаныч, вітаю. Буду глядзець у запісы. Добра. Богдан, прыемнай гры. Руді, дзякуй вялікі. Затое ацяпленне ў кватэры з'явіцца апошнія дні ў вашай сталіцы халаднавата. Згодны, вельмі халаднавата. І ў мяне з'явілася гарачая вада. Дарэчы, давайте, куды ж мы ўсімі стаяў. У меня з'явілася гарачая вада, але не працуе змеевік, і мы зараз рэчы, якія прэм на пральнай машыне, мы, значит, іх не можам нормально высушыць. Так, чакайце, давайте вернемся до капсулы, можа у капсуле што ёсць. Вітусы, Візантик, вітаю. Мне дэмка спадабалася, жадаю прыемнага праходжання. Дзякуй вялікі. Я ў дэмку не гуляў, таму што ёсць у мяне пэўнае стаўленне і да дэмак, і да ранняга доступу. Ну, да ранняга доступу у мяне негатыўнае стаўленне, а да дэмак я просто, ну, типу, навошта мне псаваць уражанні пра гульню? Гэта мае, напэўна, сэнс для многа каго. Людзі гуляюць у дэмкі, любяць, я такі, ну, гуляйце, я нікога не асуджаю. Ну, дэмкі гэта нармальна, ранні доступ не люблю. Так, што там? О, ты малады бацька, вітаю, да, дзякуй вялікі. Так, малады бацька. Цяпер там ужо не жонка галоўная. Ха-ха. Ну, у нашай сям'і як бы не будзе нікага это пакланення дзецям, в сэнсе, што мы разумеем, хто якую ролю ў гэтай сям'і павінен захоўваць, правильно? У меня выглядае як Старфілд здаровага чалавека. Ну,
Так, сігнальны агонь маёй капсулы. Нам трэба пашукаць такі же. Я пакуль просто бегаю, гляджу, можа тут з'явіцца якое-небудзь. Ну, слухайте, пакуль фрызоў няма, акрамя кат-сцэну, якіх фрызіла ўсё просто. Так, утрымлівайце shift для того, каб бегчы. Мне пакуль падабаецца, як фізіка выглядае, як неяк усё. Так, алло, як чуваць, кажа Дольскі, Ян Дольскі. Бегае спрытна смешна. Я прызямлюся добра, але моя капсула, здаецца, адхілілася ад курса. З кім ён намагаецца звязацца. Можа, рацыя паламалася. Ці ён, можа, думае, што ён некуды павінен быў прызямліцца, ці ён намагаецца звязацца з караблём якім-небудзь, ну, ведаеце, з якога капсулу запусцілі. Так, што, гульня выглядае... Ага, як хочацца ўварвацца, як хочацца згуляць у Альтэрс, але няшмат не хапае на картцы белачак. Ну, ёсць больш танны варыянт, чым набываць поўную версію, гэта набыць геймпасы, там Альтэрс ёсць. Вось, я зараз з геймпаса гуляю. Геймпас меў, у прынцыпе, столькі грошай, мне зэканоміў, што вам не перадаць словамі, якая гэта карысная рэч. Так, уступы, на якія можна ўскараскацца, адзначаны пунктамі. Падыдзіце, ну, тут трэба ўсё ж таки сказаць кропкай. Падыдзіце, націсніце Е, каб ускараскацца. Вітаю, Арыганна. Ну што, мы Ян, ну, бачыш, нам это самае не збрахалі, і мы сапраўды гуляем за Яна Дольскі. Мы Яны. Яны і яны. Дарэчы, мне здаецца, што у беларускай мове вось гэта якраз такі гульня слоў яна спрацуе. Ян і яны. Гэта можна запомніць, і я думаю, можна выкарыстоўваць у якім-ці аглядзе, калі я зраблю, калі гульня будзе нармальная. Так што такая цікавая гульня слоў. У мяне пакуль пампуецца. Ну вось, бач, ізноў такі плюс гэтага самага геймпаса ў ім было загадзя можна было спампаваць. Не ведаю. О, не, гэта ж капітан. Мы тут, значыць, па розныя капсулы разляцеліся з розным персаналам. А гэта, кажа, капітан. Памёрла. Якой халеры. Ей уже не дапамагчы. Трэба знайсці астатніх. Так, значыць, это ўсё ж таки у нас нейкі атрад быў. Ён кажа, астатніх, значыць, было у нас некалькі. Яна была просто не яна. Так, ну, то бок тут можна гуляцца словамі. Так, у нас злева з'явілася нейкая менюшка. Бачыце? Не менюшка, у сэнсе індыкатары. 6 рысачак, маланка і, ну, нейкі біяхазард. Пэўна, да? Радыяцыйны нейкі. Это самое. Што адбылося? Яна не разбілася. Капсула амаль што уцалела. Здаецца, яна памёрла ўнутры капсулы, не разумею. Так, гуляў нядаўну дэмку апошняга Star Wars з дзяўчынай іншапланетнай тварыны. Заўсёды хацеў памацаць адзін з апошніх Star Wars. Ну, неяк так сабе баёў. Калі сусвет цікавасць у самай кавярнай на Татуіне з косма-джазавым бэндам. Ну, усе гэтыя гульні найчасцей за ўсё якраз такі накіраваны на тое, каб перадаць тую самую атмасферу, якую вы так любіце у тых самых там фільмах, сусветах. Таму не дзіўна, што яны намагаюцца, як у гэтым Star Wars, Jedi, які там Old Republic, не Old Republic, не Old Republic, Jedi, які апошні з Кевіла. Боже, я ўсе ўжо імёны паперабыл. Карацей, тое, што экшн, дык там, значыцца, Дарта Вейдера таксама выкарыстоўвалі просто, ну, ён там выглядаў просто каб быць. О, вось яна, перасовачная база, можна так напэўна сказаць, да? База, што перасоўваецца. Кажа Дольскі, мяне хто-небудзь чуе? Калі да, я знайшоў базу, паспрабую спусціцца. База абаранак. Можа, яны прызямліліся бліжэй да пункта высадкі, трэба рухацца далей. Так. Там трэба, каб Рудзі агучыў Яна ў беларускай агучцы гульні. Ну, калі такая, вядома, калі-небудзь у будучыні праз мільярд гадоў з'явіцца, мне лёгка. Скажуць, трэба, значыць, всё, будзем рабіць. Выбух мозга, яна, ну так. А ў Беларусі геймпас на беларускі аккаунт можна ці замежныя? Замежныя. Мне дапамагалі рабіць, тыпу, праз... Мне ўвогуле рабіў чалавек з Нідерландаў,
але я там у віндзе змяніў, што рэгіён мяне Польшча, карацей, у мяне неяк працуе. Неяк працуе і плачу я нават не з беларускай карткі. Але я думаю, што ім будзе да лямпачкі, з якой карткі вы будзеце плаціць. Якія сцягі, ці што гэта? Парашут, напэўна. Ага, капсулы, стоп, што? Чырвоным гараць, напэўна, там усё, гамон усім. Не-не, не можа быць. Яны што? Яны? Яны што яны? Але як? Хранаўшчына нейкая. Ну, вось мы даведаемся, што нейкім чынам уся каманда нешта адбылося, і уся каманда была... Ой, увага, радыяцыя, радыяцыя. Адкуль? Хутка нарастае. Нам трэба бегчы да базы. А, бачу. Так, ён просто саскочыць он не хоча. Злева знізу індыкатар радыяцыі, як можаце бачыць, ён запаўняецца жоўценькім. Так што я тут націснуў на shift і бягу. Не бачу ніякай індыкацыі стомленасці. Можа быць, я на заплечніку, бачыце, нейкія таксама у яго шмат індыкатараў, я не ведаю, ці інтэрактыўныя яны, ці яны проста... Не, радыяцыя дакладна інтэрактыўная. Так, ліфт хутчэй, тоже ён бежыць. Ох. Калі вы не ведалі, як выглядае радыяцыя, вось так яна і выглядае. Давай, давай. Пронесла. Вусач, наш вусач. Дзень першы. Працуе, не чапай. Бачу зорныя брамы. Мала зараз працоўшчыкаў за агучку... Мала зараз за агучку не бяры. Так, есть хто жывы? Та мы такую... Так, а я ўжо спадзяваўся, што хто-небудзь яшчэ выжыў. Новая задача. Трэба знайсці тэрмінал сувязі і папрасіць пра дапамогу. Націсніць тап, каб адкрыць агляд базы. Ой, а што за Фрызляндія у нас тут? Нешта ёсць пытанечкі. Нешта троху, да, бачылі? Не ведаю, можа на мяне не падыходзіць па сістэмных, я нічога не наладжваў, яно, напэўна, нейка аўтаматычна мне нешта паставіла, зараз гэта ж прынята, да, што аўтаматычна больш падцягвае нешта. Так, гэта у нас, значыцца, шлюз, ёсць квантавы камплюктар, у нас ёсць склад. Так, камандны цэнтр, тэрмінал сувязі, капітанская каюта, машынны модуль і малыя склады. Ага. Добра. Ну, напрыклад, так, вага базы ёсць. О, ось так можна. О, ось так можна. Я вас зразумеў. Можна ўсё глядзець. Ну, першыя вайбы, канешне, это розныя XCOM-ы, гэта Fallout Shelter, гэта вось гэта ўсе рэчы, ну, але ж гэта пра гэта хто толькі не гавар, ну, гультаіныя, толькі гультаі і лянівыя не гаварылі пра тое, што гэта нейкі Fallout Shelter, ці нешта такое, ну, збоку. А для мяне адразу вспоминаецца XCOM, адзін з XCOM-аў, я не памятаю які, там ж таксама база вось так разразалася, і ты збоку глядзеў на базу. Здаецца, нават у арыгінальных XCOM-ах так было. Бачу, што тут выбар у дыялогах трэба рабіць. Я, дарэчы, цікава, мне вельмі цікава, ці будзе маральная дылема. Я ўпэўнены, што будзе. Без гэтага проста калі не будзе, туды ўсе спытаюцца, навошта было гэта ўсё рабіць. Дарэчы, зараджаныя часціцы робяць на матрыцы такі шум. Всё можа быць, Вітаныч, всё можа быць, не буду, я не супер навуковец. Бачу, што тут выбар дыялогах трэба рабіць. Я, дарэчы, падрубаў гульню да Твіча. Я не ведаю, можа быць, яно нават нешта тут мы можам узаемадзейнічаць неяк разам, але пакуль што нічого не з'яўлялася. Так, добра, прайду гарод капаць, у мяне свой космас, які трэба скараць. Столькі клонаў няма для дапамогі. Ну, я цябе цалкам разумею. 0 асуджэння, 100% разумення. Всё, давай, працуй. Так, все правильно, Fallout Shelter пачаўся. Але гэта мяне не спыніла ад шапагалізму. Ты маеш на увазе не спыніла набыць гэту гульню. Добра, давайте вернемся як-небудзь, можна, а? Escape. Гэта ад стваральнікаў This War of Mine. Так, у іх таксама была такая ж падобная логіка, у іх там былі хаты, хата была сховішча.
Ага, мы, значит, вось так бегаем. Добра. Выйсці на паверхню планеты нам пакуль не трэба. Знайдзіце тэрмінал сувязі. Ёсць у мяне падазрэнне, што тут, канешне, было бы, напэўна, лягчэй кіраваць... Ой! Ну, нейкі трохі... Бачце, нейкі такі драўляны такі... Не, ну, ладно, добра. Ну, трохі яго і рве. Давайте поглядим, что у нас по графонию. Вертикальная синхронизация, лимиты феписов, якость средняя, глядите. Я думаю, что вот это размытье, я думаю, можно пробрать. Які ж ТСР? Поглядим что-нибудь. Ах, хрен видно, ничего не большой розницы. Ну тут з'явилось нечто по боках экрану. Завтрашка компания gives viewers information on this player. Коротенькую інформацію ви можемо дати про нього. Бо я не аматор будування базів. Я зрозумів. Список сховищу. Это вось нешта, вось нібыта тут вы нешта можете робить. Ну, короче, будем глядеть. Так, значит, ресурс, есть металл, базовый ресурс, органика, базовый ресурс, масса, есть агульная масса, добра. Рад фильтры, трэба для працы радыацыйнага бар'ера, добра. Один фильтр забяспечвае энергией для бар'ера на сутки. То бок на 5 суток у нас есть, добра. Есть нейкая каша, есть нейкая сырая ежа. Ну, будем нешта з яе рабіць. Нам трэба знайсці сувязь. Добра, шлюз. Навігацыйная сістэма базы, будаванне, там навігацыйны камандны цэнтр. Так, будаванне. Тэрмінал сувязі наверх нам трэба. Так, давайте з будаваннем пакуль не. Начну наверх. Shift. И выбираем... ну, подтормаживая. Есть лагусики, конечно. Так, давайте зладим контакт с землей. Нарешті. Выкликая. Ну-ка. Ну, САП, кто у нас там? Латентный белорус. Витаю. Головное, что это самое. Так. На клавиатуру натискаю. Здорово, алло. Кто-нибудь меня чує? Шпек. Нечто сувязі не то. Прием, кто-нибудь. Капитан, вас чувать. Я не капитан. Говорить новый капитан. Я думал, что тут можно клавиатуру не. Прием, это не капитан, я просто будовник, Яндольский, корпоративный ID, там 4672B. Corporate ID 4672B. Капитан, увесь экипаж погиб. Эй, можете вытягнуть меня отсюда? Неминуемая небяспека. Часу засталося до... Что еще за небяспека? Засталося до чего? Отказывайте, что за небяспека? Так, активность планеты расте. Дзён засталося до смяротнай близости. Инструкция у журнале. Ой, не додавайте мне проблем только. Смяротная близость. Бескорыстный навигатор. Куды, чорт возьми, закинула нас эта система? Смяротная близость до чего? Зорка, глизы, выратовывайтеся, близость, праз, там, дзён. Вы маете на увазе, зорка наближается и спалит эту планету, у меня только пара дзён, каб збегчы, так ці што? Зацверджена. Так, світанак.
Perfect. Цудоўна. Світанак, цудоўна. Так, што світанак I у need нас? to find those Нам captains. трэба... світанак у сэнсе те самае, усход сонца мясцовага адбудзецца. Значыць, у нас тыпу націсніце тап перайсці да кіраўніцтва. Што у нас там, які жанр заяўлены? Я не ведаю, які жанр, як ён там, што яны сказалі. Ну, будаўніцтва, прыгоды, напэўна, што-небудзь такой, сімулятар, магчыма. Небяспека забруджвання наваколля янамі. Занадта шмат янаў на 1 квадратны метр. Я прыйшоў галасаваць за казла, галасавання няма. Вітанкі ўсім. Гоман, усё. Казёл перамог. Я пішу, што ўсё. Я закрыў на всякі выпадак гэты самы, каб вы яшчэ не пачалі тут рудзінкамі раскідвацца ўлева і ўправа. Значит, вяжу молодого бацьку. Дякуй, вялікі, дзякуй. Дык ён жа перамог. Ну да, ён ж перамог, чого ты переживаешь. Все правильно. Чалавек, разумееш, у чалавека, які галасуе за казла, у яго няма шляху, няма мэты, у яго ёсць толькі шлях. Увесь час ён прыходзіць і галасуе за казла. Нават калі казла няма, так што можна зрабіць вынік выснову, што казёл, магчыма, я. Так, вось такі рудзі непаслядоўны. Больш галасоў быў галасоў. Просто збірайце рудзінкі. У вас сёння ёсць магчымасць невымушана просто збіраць рудзінкі за прагляд і змарнуеце, паспееце іх потым аддаць кому-нибудь. Так, давайте будем разбираться. То давайте рудзінкі, то не раскидывайтесь тут рудзінкамі. Я паслядоўны, не, бачыце, тут трохі ёсць нейкі з кіраваннем. Я паслядоўны, просто, калі ўжо перамаглі, а сёння ў мяне паза чарговы стрым па навінцы гульні, не можа я сёння гуляць у казла, калі выйшла за Альтерс, якую я чакаў, правильно? Пакуль вы з кіраваннем мне пакуль не падабаецца. Так, добра. Это что? Это нечто, что... так, сбег от солнца. Следуйте инструкции по эвакуации с кіраўніцтва. Добра. Бачце, троху яго шпындурить. Я думаю, что это будуць выправляць першымі гэтымі самымі. Shift, можем униз. А куды нам трэба, пачакайце? Навігацыйная сістэма? Не, пачакай, трэба ж глядзець, што я хацеў. Квантовый комплюктор. А куды мне? А што мне? Куды ісці? А што мне искать? Это і гэта можа яно? Во, ёсць. Так, навучанне, будаўніцтва. Вось тут мне трэба. Вось, зборка неабходнага абсталявання. Для выяўлення месцазнаходжання арганічнай матэрыі неабходны паліганальны сканер Алікорп. Яго можна сабраць у майстэрні, як шахцёрскія аванпосты, апоры і іншыя карысныя канструкцыі. Вось, это падказка. Это мне трэба пабудаваць паліганальны сканер. Рабяты, будуем паліганальны сканер. Будуем. Мне спачатку майстэрню трэба паставіць все ж таки. Кошт 40. Чаго? 40 металлаў, у мяне ж 30. Я не магу пабудаваць. Модуль уладкаваны навейшым 3D прынтарам. Тут можна збіраць інструменты, кампаненты і іншыя важныя рэчы. Дык я ж не магу его пабудаваць, таму што у мяне металла 30, вось. А яму трэба 40. Дык што, мне трэба нікуды ісці, ці што? Павялічыць памер базы. Не, я думаю, што мы пакуль, я думаю, можем разобрацца і без памераў. Так, новая задача. Тап. Трэба сабраць 61 металлу. Звонкі. Так, ага. Без базовага абсталявання я доўга не працягну. Трэба сабраць сканер і знайсці ресурс. Але ў мяне нават няма майстэрні. Халера. Вось, значит, у нас трэба, вось, все, я зразумею, збіраем. Ідзем на двор. Што я магу сказаць? Чакайце, гэта тут шлюз, не? Я забуду, дзе выйсці. Машин, мы ж праз шлюз, здаецца. Так, вось. Шлюз заблокаваны. Ноччу шлюз заблокаван, так як выхад за межы базы ноччу смяротна небяспечны з-за надзвычайна высокага ўзроўня радыацыі. Дык сонца ж устане, як я не зразумеў. Што там? Язг-бляск. Так, што ты з клавамышы? Я з клавамышы.
Можна просто зрабіць пункт, скінуць рудзінкі ў нікуды. Не, я думаю, гэта просто Рудзі аддаваць яго рудзінкі. Так, нічога, у шэйху заўсёды шмат рудзінак. Но ім же ж трэба аднекуль гэтыя рудзінкі браць. Вітаю, барада, вітаю, я з Бляска. У дымкі на базе такое ж караванне было. Ну, значит, яны яго не выправілі. Мне падаецца, што з кантролера будзе бегаць зручней. Мне піш, што Xbox-аўскі падтрымліваецца. Можа быць. Тут справа не то, што зручней, вы бачыце, нешта ён яго тузае, нешта яго это самае, ён праблемы з анімацыямі. Я просто націскаю права ўлева, і ён неяк, тыпу, бачыце яго, ну, неяк карацей яго калдобіць. Дзе шукаць метал? Зараз ноччу нельга выходзіць. Я ўжо зразумеў. Гона касмічныя могілкі, крыжы на метал рэзаць. О, і ці ліфт. Можна правады, гэтыя самыя тросы ліфта паздзіраць. Не важна, што мы потым не зможам выбрацца так вонкі. Так, што? Дык спаць дзе мне? Тэрмінал сувязі, кванцэр... Ну, каюты ж, пэўна. Чакай, гэта на гэтым паверсе? Гэта на ніжнім паверсе. Пагналі. О, не, мне не падабаецца. Нешта тут, канешне, нейкія... А куды ён глядзіць? Так, все, зразумеў. Так, ну давайте что-нибудь почитаем. Так, што гэта ў нас? Это квантавая навігацыя. Мы можам шмат што чытаць. Сістэма квантавай навігацыі гэта перадавое геалакацыйнае рашэнне Ellie Corp для аптымізацыі эфектыўнасці горназдабываючых аперацый у космосе. Пакуль экіпаж знаходіцца ў стане крыя-сну, сістэма актыўна адсочвае асяроддзе карабля і атлажвае яго траекторыю ў накірунку патэнцыйных месцараджэнняў каштоўных рэсурсаў. Перадавыя тэхналогіі дазваляюць збіраць і аналізаваць велічэзныя аб'ёмы квантавых даных у рэальным часе з мэтай максімальна падвысіць імавернасць выяўлення рапідыя ў бліжэйшай зорнай сістэме і выключыць бесперспектыўныя варыянты. Пры сярэдняй ці высокай імавернасці выяўлення рапідыя ў залежнасці ад умоў місіі карабель змяняе траекторыю і рыхтуецца да пасадкі. Цэнтр кіравання аказвае экіпажу ўсю неабходную падтрымку. Гэта магчыма. Вось, знаеш, ёсць нейкі рапідзей. Гэта ж не сапраўдны хімічны, я такога не ведаю, ні матэрыяла, ні хімічнага элемента. Яго, знаеш, мы здабывалі, і магчыма, вось мы тыпу знаходзіліся ў стане вось гэтага крыя-сну, і гэта сістэма, яна аўтаматычна, магчыма, знайшла гэта месца ці планету, ці што, і нас, знаеш, сюды выпуліла, і чамусьці мы памёрлі ўсе. Вось так адбылося. Так, спаць ідзі, іду спаць. Ну, гэта, пэўна, вынік апраменьвання радыяцыі. Пра тое, што яго тузае, ну, ўсё можа быць. Галоўнае, каб вахцёр могілак нас саміх на біяматэрыял не нарэзаў. Я спадзяюся, тут не будзе вахцёраў могілак. Всё, спім. Там кіно нейкае паказваюць. Лес. Дзень другі. Вось глядзі, да світанку 8. То бок, як бы, ёсць проста світанак, а ёсць супер світанак. Это ваша шкала энергіі. Яна паказвае, колькі гадзін засталося да таго, як вы заснеце. Вы можаце працягваць працу і ў стане стомленасці, але на кожную задачу будзе марнавацца нашмат больш часу. Добра, я зразумеў. Это час ідзе. Так, няма это самае. Так, в прынцыпе, мышка тут і нахрата і не трэба. Яна толькі нам спатрэбіцца там. Так, нам трэба... Ну, пагналі. Нам трэба няма часу марнаваць. Пагналі на двор. Вахцёр таксама будзе Ян. То бок, сам сабе ствараеш чалавека, які будзе цябе же, это самае, пільнаваць і рэзаць на кавалкі. Ой. Так, неглыбокие месца, месца для выкапнёў на паверхні планеты можна знайсці неглыбокія месца раджэння. Так, трысекі. Мне это слово, гэта мяне нешта это самае. На іншы раз радовішча, добрае слово. Геалагічнае слово радовішча. Спрабуем ці месца нараджэння, ці радовішча. Давайте радовішча. І што? Мне трэба знайсці, я прапусціў усё. І што мне трэба было, і куды? Ёсць? Кіраўніцтва. Давай.
тройные зорные системы. Ну, гэта мы уже зараз прям з вами чытаць не будем, потому что у нас тут будзе нішто супер, не супер стрым на праходжання, а такі больш павярхоўны. Это я, можа быць, сам для сябе потым пачытаю. Працэдуры эвакуацыі, навучанне, энергія, зразумел. А вось full, half, а што за half? Ну, я разумею, што half гэта палова, там просто са значком радыяцыі. Ну, добра. Типу, што потым я пачну быць стомлены, а далей я просто засну. Так, даследаванні. Вось, неглыбокія радовішчы. На паверхні планеты можна знайсці неглыбокія радовішчы, якія ўтрымліваюць невялікую колькасць рэсурсаў. Да здабыць іх можна параўнальна хутка. Такія радовішчы можна знайсці, зразумець, па чырвонаму пылу. Для ўзаемадзеяння падыдзіце да радовішча. Добра. Так, ну тут гонка з часам заўсёды будзе. Так, таму як бы сядзець, хадзіць... О, бачу, радовішча бачу. Галоўнае нікога не рамансіць. Вось. Улічваючы, што гэта ўсе нашыя клоны, гэта проста прывядзе да генеалагічных хвароб. Гэтыя скалы блішчаць. Магчыма, у іх ёсць вось гэтае радовішча металаў. Ну давай, здабывай. Ай, час ідзе, я зразумеў. Я зразумеў. Нешта у нас там зусім мала часу. 14:43. Холера. 150 у нас уже. Ну і все, нам, пэўна, хопіць пакуль, правильно? Ось, там цудоўны пераклад. Слухайте, давайте, напэўна, зараз прыхаваю. Вось гэта мы ўсё роўна тут не галасуем, правильно? Вось. Он толькі будзе збіваць. Там, значит, глядзіце, асновы і build a workshop via the command center. Дзякуй за пераклад. Ну все, вяртаемся назад. У нас няма часу. У нас вылазкі выключна самае карыснае. Таймінг. Вы убачыце, як працуе бог таймінгу. Так, значит, у нас... Что, почекай, что... А, это центр. Будование у нас, значит, у командном центре. Все, погнали будовать. Так, зараз будем будовать. Час ідзе. Так, тут час не ідзе, цудоўна. Ненавіджу тайм-менеджмент у гульнях. Вось не хапае гэта людзям у рэальным жыцці. Я вось насамрэч тут таксама не люблю. Я вось такой, калі мяне гульня прыціскае па часе, я такі уюю. Я больш вось мне падабаецца канкрэтны час стратэгіі, напрыклад, ці калі можна націснуць на паузу, і ты можаш падумаць хаця бы. Вось. Гэта ўжо добра, гэта ўжо няблага. Больш часу марнаваць будзеш, калі халф неяк так. Ну будзем разбірацца. Засталося зразумець, якому зрудзе застанецца цяжарыць. Я спадзяюся, што да гэтага распрацоўшчыкі не дайшлі. І не кажа, так і хочацца геймдызайнерам засунуць іх гадзіннікі некуды паглыбей. Так, ну типу, калі твая гульня для задавальнення ператвараецца ў нейкую другую працу. Што здарылася? Арэгана адмаўляецца ад рамансінгу. У яе таксама, ведаеш, ёсць прынцыпы. Это ж не знаеш, што арэгана тут усіх павінна это сам. Во, няма часу. У нас няма часу на это самае, на павольныя танцы, як кажуць. Давайте будаваць. Майстэрня. Ля-ламбра. А можна замест чаго-небудзь? Ну, я думаю, што майстэрня мы... Давайте злева, да? Там дзе... трэба ж разумець, што яшчэ і ліфт недзе трэба будзе ўмантоліць. Ну, напрыклад. Вось тут. Я думаю, што яны і думалі, што мы недзе поставим. Тут, напэўна, ліфт, ну, трэба... Ну, тут яшчэ будзе менеджмент гэтых Тетрис. Ці можна будзе іх перасунуць? Таму што тое, што яны паставілі адразу як ёсць, это, канешне, дзякуй. Але, можа, я захачу перасунуць модуль. Так, можна. Йоу, всё. Welcome to management базы. Можна перасоўваць я ўсе элементы. Ясна. Будем, значит, перасоўваць. Майстэрня. Так нам у майстэрню трэба. Так, я уже бачу, што можна, як хочаш, цягаць. Значит, зборка прадметаў. Каб стварыць прадмет, сплануеце працу ў чарзе. Затым вы зможаце перайсці непасрэдна да зборкі.
Так, есть чарга, і там трэба, ну, вось, тут як бы у нас не так шмат. Сканер дазваляе выявіць месца радовішча рэсурсаў на вялікай глыбіні. Ну, давайте, сканер, 1 хвіліну. Ну, у чарзе. Нешта падаецца, што нешта не тое. Трэба паглядзець, а як зборка? А, я знаю. Окей, трэба падысці да вось гэтага храндолейная. А, і час марнаваць. Там было напісана хвіліна. Тут ні халера, ні хвіліна. А, гэта, напэўна, не хвіліна, а гадзіна была. Так, мы, значит, стварылі арганічна. А так я ўзяў яго, яно ў мяне цяпер, ці што? Я прапусціў момант. Ён узяў яго? Ён некуды яго паклаў? Я прапусціў. Ну, зробім выгляд, што я некуды нешта паклаў. Так, кіраўніцтва. Задачы. Гэта яшчэ ёсць. Нам трэба паглядзець, ну, інструкцыя для того, каб адправіць. Гэта ок. Арганічныя матэрыі. Знайдзіце радовішча арганікі. Мне трэба крыніца арганікі, інакш запасы быстро знікнуць. Нам трэба знайсці добрае месца для шахцёрскага аванпосту. Так, добра. Так, каб сабраць прадмет, ну гэта я зрабіў. Я спадзяюся, што ён у мяне не кудысьці паклаўся аўтаматычна. О, арганіка. Так, перад выпраўкай прасачыце за запасам паліва для базы сева. А, гэта наша, напэўна, абаранак наш называецца сева. У выніку дэфіцыту паліва прыступіце да пошукаў і здабычы арганічнай матэрыі на паверхні планеты. Характерная рыса радовішча арганікі сіні дым. У выпадку дэфіцыту паліва квантавы камп'ютар можа забараніць працэдуру эвакуацыі ў сувязі з высокай ступенню рызыкі. Добра. Можна як хочаце, акрамя круглай штуковіны. Ну, ну вось севая, наша база севая. Яна, значит, можа перасоўвацца, правильно? Все одно... Ай, гэта ваш час з'ява адносная. Сёння было сёння, заўтра таксама будзе сёння. Я, кажу... Павітайцеся, у нас у чаце Сократ, ці Платон. Усё адносна, калі ты яны, ці яны. Стаўце націскі, калі ласка, у паведамленнях, каб я разумеў, пра каго ідзе размова. Так, вітаю, Рудзі, вітаю з метрок. Так, а дзе нашыя кішэнькі? Няма. Вось я націсну інвентар, нічога такое няма. Ты пакуль што адзін, я пакуль што адзін. Да, Водар, вітаю. Рудзі ўжо 2 штукі, Рудзі і Рудзінка. Ну, у прынцыпе, наш сям'я 5 адзінак. Ну, рэсурс адразу у базу накіроўваецца. Можна, і калі нешта змайстраваў, аўтаматычна недзе ляжыць. Ну, я спадзяюся. Таму што інвентара, ну, то бок, мы тут нічога не звалілася, ні ў якую скрыню, мне тут браць нічога не трэба. Задач няма. Прадмет я ўжо стварыць паўторна я яго не магу. Ну, хрен на вас. Ну, як бы навучанне тут такое, да, типу, хочаш навучацца, ідзі разбірайся. Ну, гэта не суджэнне, просто што вось пачытайце, ідзіце, чытайце кіраўніцтва. Логіка такая, што мы будаўнікі, а не кіраўнікі базы, да, і типу мы ўсяго не ўмеем, і ідзіце разбірайцеся самі. Так, што? Дык што, як з арганікай характэрная рыса? А што мне зрабіць? Мне трэба яе сабраць. І што, мне навігацыйная? Вы можете запланаваць маршрут з адной лакацыі ў іншую. Не, гэта нам не трэба. Гэта будаўніцтва, правильно? Дзе мы яшчэ не былі? Ну, склады, ок, машынны модуль, тэрмінал сувязі, зразумела. Можна, давайте збегаем, паглядзім машынны модуль. Все ж я разумею, што час у нас не багата, але хоць зразумець, што нас хочуць. Так, радыацыйны бар'ер. Абараніце базу ад радыацыйнага выпраменьвання. Так. Ну, пакуль, типу, у нас няма папярэджвання пра радыацыю, таму фільтры мы марнаваць не будзем, правильно? Гейзер шукай звонку. А просто што яны там нешта сказалі пра
Так, склады, ну неяк яны па-кітайскі склады неяк, да? Это самае паставілі. Тут увогуле нешта незразумелае. Гэта, напэўна, для гіра нейкая частка для балансу, можа, нешта такое. Для узроўню, я думаю, што гэта нейкае такое прыстасаванне. Я хочу яшчэ да камплюктара збегаць, паглядзець. Што ён робіць? Так, камплюктар квантовый. Ну, это самая разумная штука на гэтым караблі. І гэта не з паметкай, тыпу, акрамя нас. Не, яна сапраўды самая разумная. Ну што, у шлюз тады атрымліваецца? Ну, пагналі, будзе спрабаваць шукаць арганіку. Так, значит, радовішча арганікі. Каб знайсці глыбокае радовішча, трэба адсканаваць мясцовасць. Радовішча арганікі можна распазнаць па сіняму дыму. Добра. Ну, пабеглі шукаць, што я вам магу сказаць. Але ёсць у мяне падазрэнне, вы стаміліся, ясна. Ха-ха-ха. Ой-ой-ой, пабеглі. Так, ваша энергія скончылася, што на фізічныя задачы будзе ісці нашмат больш часу. Калі вы не ляжце... Всё, я за адзін дзень паспеў зрабіць нічога, умоўна. Дык я так праз 7 дзён памру. Я адзін раз схадзіў, здабыў метал і ўсё на гэтым просто ўсё скончылася. І дзень скончыўся. А ў мяне іх усяго 7 ці 8. Я думаю, што нейкі тут будзе момант. Як у жыцці. Не, ну пачакай, у жыцці. У жыцці табе праз 8 дзён сонца не спаліць дыбянай маткі ўсю планету, да, тыпу. А як мы тут, як мы паспеем, ну, зразумець усю гульню, нарабіць клонаў, паварыцца ва ўсіх гэтых узаемаадносінах, калі ось з 8 дзён адзін ужо прайшоў, а мы толькі адзін раз збегалі метал сабраць. А я чаго вярнуўся? А, спаць. Ну, хрэн, мне чамусь падаецца, што тут будзе нейкі прыкол з часам, магчыма. Не? Тут, можа, роуглайк элементы якія-небудзь будуць. Тыпу, мы будзем перанараджацца, можа, нешта такое, не? Так, тэрмінал, я не туды. Пачакайце, дзе спаць унізе? Ты з кім размаўляеш? Ну, пашлі спаць. А што рабіць? Цяжкі дзень. Езер знайду. Здаецца, гэта рэзервуар з палівам. Гэта так. Просто я падумаў, што мы паедзем да яго на нашым караблі, ну, на коле на гэтым, на абаранку. Так, все, паспалі, пайшлі шукаць арганіку. Так, это не тут, така. Вверх, шлюз. Паехалі. Дзень прайшоў, а нічога не зарабіў. Не, ну ў гэтым сэнсе, канешне, вельмі падобна на сапраўднае жыццё. Мне ўжо часу шкада. Нездаровая атмасфера. Я не люблю, калі ў мяне вось даводзіць да нейкага нервовага зрыву з тузаннем і дёрганнем праз тое, што час скончваецца. Я ў жыцці такое не люблю. Это і ваши дэдлайны. Так, мне здаецца, што не сюды трэба было бегчы. А ёсць, можа тут ёсць які сканер. Так, это мы адсюль прыбеглі, то бок нам трэба ўсё ж такі туды. Шукайце сіні дым. Бачыць сіні дым? Вось вы бачыце сіні... Бачу сіні дым. Ну так, вось все, бачу, пабеглі. Пятля часу. Пэўна, сапраўды будзе роуглайк. З кожным разам мы будзем лепш разумець, што рабіць. Ну, я думаю, што нешта такое будзе. Мы, можа, будзем перанараджацца, таму што мы не зможам за 8 дзён у такім тэмпе, пры такой хуткасці зразумець усе механікі і вось нарабіць усё, што мы толькі можам. Можа быць, пятля часу. Відаць, як што, як гэты Returnal мне адразу нагадала, што калі мы будзем яшчэ прачынацца у гэтай самай у колбе адразу, то гэта дакладна будзе нейкі Returnal. Ну, вось, глядзіце. Арганіка. Окей, давайте. Тут залезьте. Круг! Мяне няма альпійскага круга. Пакуль няма. Прыйдзецца шукаць шлях, ну, цудоўна. Пакуль няма. Нешта, я ж кажу, тут будуць нейкія... Ці мы будзем перанараджацца. Так, трэба абысці. Пайшлі, я думаю, што з таго боку, напэўна. А як его зрабіць? Ну, я разумею, што робіць круг. Все, можете вы мне нават не тлумачыць. Так, это і спатрэбіцца энергія.
І будзе залежаць ад вышыні. А, калі спускаешся долу, тады энергія не те самае, не марнуецца. Я ўжо зразумеў, што мне трэба яго рабіць. Пэўна, калі ложак адзін, дзе будуць спаць астатнія клоны? Ну, як вам сказаць, ребята? Нешта будзе. Ці мне трэба бегчы і... О, здаецца, на грузавы кантэйнер з нашага карабля. Ну-ка, ну-ка, пайшлі гэтыя самыя. Это нейкі чамадан ружовы. Тут шмат асабістых рэчаў экіпажа, і маіх таксама. Так, гісторыя сусвету ад Хрысан Джек. Праз тысячагоддзі пасля нападу чалавецтва, пасля падзення чалавецтва, бацька распавядае свайму сыну гісторыю сусвету. Я бы такое паглядзеў. Я такое люблю. Гэта што, кіно, але корп нават пра забавы на базе падумаў. Унутры грузавы знайшлі кіно, можа атрымаецца паглядзець яго на базе. Як паглядзець? У нас тут канец свету, гамон усяму, а мы будзем кіно сядзець глядзець. Так, зорны праектар. Гэта дык можа быць у яго кукуха паехала. І ён будзе думаць, што ён стварае клонаў. І будзе сядзець з імі фільмы глядзець. І будзе казаць, ідзі прысядзь на маё каленка. Это ўсё. Так, зорны праектар. Гэта танны прыбор, які праецуе зоры на столь. Ну, гэта нейкі падарунак. Мультытул. Гэта зручны кішэнны набор інструментаў. Я яго ўвесь час насіў з сабой, каб, ну, гэта будзе нейкі мультытул. Гэта мы забіраем. Мне сказалі ўзяць гэта з сабой на місію. Нейкія тыпу яго цацкі. Но каб далёка ад дома было комфортна, каб успаміны былі прыемнымі. Ну, у гэтым ёсць нейкі сэнс. Тыпічная бюрократычная цягнуць. Ён не пагадзіўся са мной. Перанос памяці ў клонаў. З аднаго дру... Ну, можа, нешта такое... Так, я так не зразумеў, дык атуды як залезці. Так што мне трэба ўсё ж такі бегчы назад і зрабіць круг. Нешта мне падазрэнне, што так і трэба. Ну, пабеглі паспрабуем, я не ведаю. Аббяжым. Трэба было былых калегаў збіраць на арганіку. Рыгана, я гляджу, ты добра разбіраешся ў гэтых самых, у выжыванні на чужых планетах. Ой, некія галюны. Свая атмасфера. Ну, па адчуваннях ад планеты, ведаеце, вельмі лемаўшчына нейкая, да? Палякі ўсё ж такі. Ось Invincible нейкі, нібыта. Што за... Гэта рапідій. Няўжо гэта рапідій, той самы рапідій. Збярыце ўзоры рапідія. Рапідій гэта добра. Якое дзіўнае адчуванне. Трэба падысці бліжэй, упэўніцца. Так вось гэтай рапідій, пэўна, нам... Так, трэба ўзяць... Вось ён і дапаможа. Рапідій, рапід. Ну, рапід, гэта ж такое значэнне, час. Ну, рапідам часта называюць спыненне часу. Ну, і запаволіванне часу. Гэта рапід. Вось, так што, магчыма, рапідій, ён нешта з часам будзе рабіць. Можа быць. Мы, можа быць, будем спыняць час. Так, што? Зайсці, здабыць. І здабываецца ён тым жа самым адбойнікам. Можна было ўвесь не збіраць, я зразумеў. Каб не... Рапідідій. Рапідідій і... Это самае, і алей дзіцячы. Дык што? Дык можа... Карацей, я ж сказал, збярыце 20 адзінак, я понял, можна не абавязкова заціскаць до конца і не марнаваць увесь час. Все ж таки трэба браць роўна столькі, колькі трэба было. І тады б я не змарнаваў толькі што паўдні на гэтым. Неймаверна, атрымліваецца, сістэма квантавай навігацыі не такая ўж і бескарысная.
Яна ведала, куды нас накіраваць. Вось толькі выжыў я адзін. А база адкуль узялась? Вось меня. Гэта, то бок, гэта сама сістэма яшчэ і базу выкінула перад гэтым, а потым людзей. Ну, база ж не разбілася. Ці яна збіралася на месцы. Калі база аднекуль дэсантировалася, яна, можа быць, было варта з людзьмі разам гэту базу дэсантировать. Так, добра, мы дабраліся. Так, блакітны дым. Можна пашукаць тут. Ой, сканаванне дазваляе знаходзіць радовішчы рэсурсаў. О, як глядзіць. Прикольно. Значит, размяшчаючы і злучаючы зонды, вы зможаце выявіць рэсурсы пад зямлёй. Знайдзіце самы глыбокі пункт тых самых радовішчаў. Ага, чырвоным, напэўна. О, можна яшчэ раз. Там самы канец. Ён што, злучыў потым малыя кавалкі? А, ну так, ён тыпу злучае. Ён якраз такі там, дзе б'юць. Шпунькс. Ну давайте спрабаваць. Окей, тыпу я зразумеў. Так, что там? Я натисну паузу, каб час не ішоў, і прачытаю это самы чатик. Вечно зажаты shift. А, пробег? Ну так, таму тут самым пехатою няма ніякага сэнсу перасоўвацца. Нядаўна сервіс рэкамендаваў кнігу пра андроіда, якога вымушаюць працаваць дзеля касмічнай місіі, а ён набыў самаасэнсаванне і адзінае жаданне глядзець 10 000 гадзін контенту на бартавым камп'ютары. Це мы мяркую. Нішто вельмі знаёмае пра гэта. Так, рапідзей. База гэта база. Это база. Тое, што база гэта база, гэта база. Шый зладзіла бунд. Як там? Ай, добра. Ну, так. Рапідзей, амо распіздзей. Падаю заявку на Сократа. Но не так блізка. Дагэтуль былі больш філасофскія выразы. Гучыць добра, улічваючы, што дзень прайшоў, а нічога не зрабілі. А, ну тады можа быць. Распіздзей тады. Так, ну что, давайте сканер ставить. Ёкарный его бабай. Шпунь! Ой! Як оно. А кольки у меня их? А, еще я могу... Ой, пригоже. Ну и что, да? Забрать усе? Ну. А, ну, ок, инфа застаецца, это добра. Ну, прикольненько. Гауну, да? Я думаю, что ось тут весь это... А, это ж органика, это ж не рапидидий. О! Падобна, што вось тут нешта чырванее, да? Спрабуем так зрабіць. Опа! Знайшоў. Глядзіце. Утрымліваючы Q, выберыце рэжым будавання і затым выберыце шахцёрскі аванпост. Ой. Утрымліваю. Так утрымліваю ці не утрымліваю? Утрымліваю. Всё. Что отбывается? Алло. Это я утрымліваю, и оно нечто скидывая, закидывая. Так. Так. О, ля, ты гляди. Пылосос які вялікі. Ну, давай. Да ты шо? Опоры дазваляюць злучаць шахцёрскі СБА. Ох, юкарны бабай, да ты шо? Кожная опора аўтаматычна злучаецца з пабудовай паблізу. Магчымыя злучэнні адбіваюцца ў выглядзе зялёных ліній. Так, опоры таксама можна злучаць паміж сабой, размесціць іх у шэраг, каб злучыць шахцёрскі аванпост базы. Ну, давайте спрабуем.
Так. Значить, вон там у нас базій. І нам треба тягнути рапідій, ой, не рапідій, органікус на базі. Давайте. Смішна гульня. Так, это типа уже все. Опа! Да ты шо? Давай вниз. Без крука. А вяроку-то покинь. Бля, ну вяроку-то мог и покинуть уже, да? То зараз еще это сам марную это все. Так, где там базей наш? Поверыць не магу, калі гэта і праўда рапідзі, гэта ўсё змяняе. Трэба дакладваць на зямлю. This could change. Стары, мы тут хутка памерці можам. Давайте уже без сваіх гэтых самых. Все? Во. Так, что там? Чакаем 50 центий. Сюда все может быть. И миминемий. Так. А, все зверху показывает, как далеко можно. Все зрозумел. 5, 3, оп. О. Ляпс. И шо? Будоваться будешь, не будешь? О. Ці провисають проводи навіть. А з якого боку тут злучатися треба, ось цікаво. Не просто ж до кола до гэтага. Гэта Twitch памёр ці я? Што у вас здарылася? І учора я штарміўся на F5. Фрызіць Twitch. Так, у мяне калі што ўсё ок. Пропуск кадраў 0. У мяне ўсё добра. Народ, у мяне ўсё добра. Это не я. Это нейкі это самае бандытызм. Так, трэба неяк выйсці напрамую. О. Я думаю, что некуда сюда треба злучать, да? А, во, ловится. Во. Фрызіць Twitch, уже норм. Наколькі цаліў гэта кола, а халеры уведзе. Чисто на ровер. Так, вы злучили шахтерский аванпост з базы. З гэтага моменту вы зможете хутка перасоўваць паміж гэтымі... О, перамяшчацца можна паміж гэтымі аб'ектамі. Хуткае перамяшчэнне доступна з шлюза. Добра. Дык што, ўсё, яны цяпер будуць аўтаматычна нам здабываць гэты сам, правильно? Цудоўна. Так. А можа мы, тыпу... будзем як-небудзь, ведаеце, Яна. Мы будзем ствараць Яна наступнага. Гэты будзе паміраць, а той будзе заставацца. І яны так паміж могуць выжываць у света. Не ведаю, карацей, добра. Не будзем, карацей, думаць, што тут будзе. Так. Нам трэба патэлефанаваць на базу, сказаць пра рапідзій. Босам гэтым. Добры вечар. Невядомы выклікае. О, хто-небудзь тут... Які там шмэндель з'яўляецца. Я пайшоў шукаць рэсурсы і знайшоў пячору поўную некага матэрыяла. Думаю, гэта рапідый. Рапідый. Мы задаволены табой, чалавек. Это 100% нейкія ты самыя яшчуры. У мяне чуваць, я кажу, што мы знайшлі рапідзі. Упэўнены. Я упэўнены. І не ведаю. Упэўнены ці я? Не ведаю. Усе мёртвае сонца вось-вось будзе тут. Усюды радыяцыя. Я проста говорю, што бачу. Пратэстуйце. Тэст? Рапідзій, як мне зрабіць? Новы чарцёж. Чрэва. Чарцёж? Хочаце, каб я пабудаваў гэта чрэва? Прадстаўлены узор. А з кім я гавару? А хто ты? Ну, гэта нейкія те самыя люди-яшчары, я вам крычу. Чрэва. Галоўнае не знайсці нафту, інакш тут адразу пабудуецца дэмакратыя. З вами размаўляюць зайцатрусы. Так само, это былі давярай, але правярай, новая задача.
Дык у нас шмат нешта задач, нешта, да? Збег, нам трэба і інструкцыі, збярыце 181 караганікі з дапамогай гэтага аванпост. Так а як і збіраць-то? Нет, пачакайце, яно не аўтаматычна. Мне трэба туды зараз ехаць. Па-першае, паглядзім, што мы з гэтым чрэвам гэтым. Так, размяшчэнне модуляў можна змяняць любы час. Просто навядзіце, ну, гэтым уже разабрались. Затым перацягніце ў патрэбнае месца. Вы таксама можете змяняць модуль, мяняць модулі месцамі з іншымі. Можна без... Можна выдаляць цалкам модулі, націскаючы правую кнопку. Улічвайце, што некаторыя модулі выдаліць нельга. Окей. Давайте паглядзім гэта. О, калідор ёсць, майстэрня. Вось яно, чрэва. І зноў з дзецьмі. Это дзецьмі пераследуюць. Так, давайте глядзець. Гэты модуль з гуканепраніцальнай камерай для вырошчвання клетак. Злучаны з... О, ребята, пайшоў працэс. Вось тут дачка не кліча. Дарэчы, вот зараз нешта бурболіцца, я чую. Так, значыць, вось гэта. Вось тут такая, сябры, мы будзем вырошчваць гэтых самых. Давайте зараз... Давайте зараз паглядзім, куды мы гэта можам умантоліць. Я бы вось нешта тыпу такого паставіў. Вось сюды. Давайте мы тады вось гэты склад мы куды-небудзь, да, перасунем. Ну, хай он пакуль тут пабудзе. Кажа, ты ж абяцаў дум паказаць, а гэта не ён. Ну так. Перабудоўвай. Усё гаўно, давайте спачатку. Давайте пакуль так поставим. Каб са шлюза туды можна было сквозануть. Так, я будаваў гэта чрэва, і што з яго цяпер выйдзе? Ну, пайшлі займацца тэстамі, тэсціраваць што. Ой, нешта фрызуе, канешне. Ой-ой-ой, ребята. Гэта не падобна на мае фрызы тэхнічныя, таму што калі ж гульня фрызуе, яна, ведаеце, яна фрызуе ўся цалкам, а не неяк тым самым момантамі. Карацей, трэба ім будзе гэта сама крыху попатчыць. Давайте глядзець узаемадзеянне з гэтым самым, праверым рапідзей. Так, пагналі. Значит, узор ДНК рапідзей. Гэта ідэя падабаецца мне ўсё меней. А вот, Доллі. Ну, вядома, як же яшчэ без авечкі. Ага, як же яшчэ. Здароў. Модуль гатовы, так. Трэба даць табе назовут тебе Молли. Это, ну-таки, да? Отсылка до тых самых овечек. Я думаю, что это алды только могут такую вспомнить. Так. И что? Тебе можно почухать? Да ты шо? Тиня. Здорово, Молли. Ты же не... О, можно почухать. Ребята, все нормально. Это Игнаций. 100%. Ну, пайшлі. Так я не зразумеў, а што мы з чаго зарабілі яе? Просто мы, тыпу, засунулі рапідзей туды і з'явілася авечка. Гульня на 10 з 10 і ўсё. Зноў гэтыя зайцатрусы выклікаюць. Так, і я пабудаваў чрэва і пратэсціраваў. Узор ДНК мяне крыху здзівіў, але, думаю, эксперымент атрымаўшы. Я кланіраваў авечку. А, гэта узор ДНК быў авечкі, які ён скарыстаўся. Невядома, мне ще не падабаецца. Эй, мяне чуваць, у мяне тут авечка на борце. Цяпер вы адказваеце за 2 жыцця. Паспяхова знайшлі рапідзей. Цудоўна. Ці не праўда? Да, просто фантастика. Правда, засталося выбрацца адсюль жывым, каб атрымаць заслужаны медалі. Так, небяспека, актыўнасць планеты расце. Я ведаю, але я просто будаўнік. Мяне не трэніравалі перамяшчаць хрэнаву базу уласнаруч.
by myself. Зайца трус и овечка будем гулю называть. Это самые такие незадоволенные у нас некие господари. Зайца трусы ратуюць авечку. Вось так. Так, атрымліваецца ДНК авечкі. Кожная касмічная місія заўсёды возіць з сабой. Ну, нейкая ДНК... Чаму б і не? Ну, это ж не просто так же овечку выбрали, правильно? За нейкай нагоды. Так, што? Так, а як мне арганіку збі... Пачакай. Так, вытворчасць. Вось. Я памятаю, што у нас нейкі аўтаматызм павінен. Не? Кампанент опор. 3 штукі. Кампанент опоры. Ну. Гэта нам пока говорит, што мы 3 штукі пабудавалі. У нас 3 опоры стаіць і 1 аванпосцей. Ну. 2 гадзіны. Перацягніце, каб змяніць парадак. Кірку можна зрабіць. Але на яе у нас, я гляджу, не хапае. Мне трэба, значыць, 60 металла, 120 арганікі. А колькі здабудзе? А колькі мяне зараз арганікі? Не ралую. 100. 100 з 300. А такая, а колькі ён здабудзе? 30 ён здабудзе? Ну-ка, давайте попробуем. Типу... Тих. Я зараз я вываліўся увогуле з разумення, што адбываецца. А як гэта ў мяне меню заявілася? Это было просто... гэта вытворчасць. Вось. Так а дзе гэта робіцца? Это ў майстэрні. Чакай, дзе у нас майстэрня, уже забыл. Там. Вот. Это мы, типу... Я не разумею, чаму у мяне клава вось так адлагвае. Я прям затискаю уже... О, бачите, у мяне просто яна адваливается. Не, можа уже, конечно, у мяне клава. Все. І мне здаецца, што я только што пабудаваў аванпост, а не стварыў арганіку. Так? Типу я могу... Да, мне здаецца, што я зрабіў аванпост. Ну, типу, як прадмет. То бок я могу цяпер гэты аванпост яшчэ недзе паставіць. Ой, ребята, карацей, пайшоў я спаць. Нешта я нарабіў дзялоў. Так, а дзе камандная у меня капітан? Каюта гэта. Завтра будем разбираться, короче, что я тут нарабил. Нешта я не тое зарабіў. Дзень 4. 6 дзён засталося. Ты нам Яна зробіш ці як? Пачакайце. Да людзей мы... Я ўжо одно зарабіў. Чалавека. Хопіць. Давайте это самое. Так. Дык, а можно мне разобрать? Может, тут только? Не, это барьер, это не то. Я просто пакуль не разобраюсь, дык, а як мне здабывать? Может быть, мне просто трэба туды ляцеть. Давайте перасунемся все ж таки. Чат энергии трэба. Давайте перасунемся. Ты нам зрабі з Яна Яну. Пачынаецца. Так, ну все, нам трэба тут все ж таки здабываць. Можа яшчэ міні-гульня будзе нейкая. Так, працаваць. 2 гадзіны. $14. А мне трэба 180. Так у мяне, я ж кажу, у нас тут, ну-ка, як бы гульня скончыцца вельмі хутка, калі я вось так буду ресурсы здабываць. Гэта, типу, зараз я ўжо... Я просто намагаюся разобрацца з гэтымі індыкатарамі знізу, злева. Бачыце, ён уже як бы ў палову ідзе, а потым гэта паказвае, што пачнецца радыацыя, напэўна.
Яны павінны былі зрабіць так, каб у нас роўненька было. Все. Я хочу поспеть собрать. Так, началась радиация. Я собрал 180? Не? Ой-ой-ой. Я напевно, не поспею. Помру. Бля, ладно. Чёрт, не поспел. Себе уявляете? Так что, мне заодно спать? Ребята, мы так не Янов не створим и гульню не пройдем. Каб засцерагчыся ад радыацыйнага забруджання, трэба ўключыць радыацыйны бар'ер на базе. Уключыць яму... Дык, мне трэба ці базе трэба? Так, ну машинны модуль. Ну пайшлі на машинны модуль. Ой, цяжка. Так, Twitch показывает, что у тебя ніводнага альтера. Холера. Типу, старарадзяшчы. У яго 35 гадоў і 0 альтараў. Так. Давайте аўтозагрузка. Ну, скончыў. Погнали. Дык што мне спаць цяпер? Да, ребята, мы так не то самое, не выратуемся, коли я так спать буду и ничего не робить. День 5. Ну, до світанка засталося 5 дзён. Я думаю, что мы нават паспеем памерці за гэты стрым. Зніжка на Redacted. Пустым. Мне пришло поведомление. Так, ну что, ну, полетели, ну, что я могу сказать? Я зноў забудзе шлюз. На версии. Ну, мне трэба здабыць вось гэтыя клятыя... Ну, пераляцеў-то я адразу. Все, харе, 180. Побудуйте кухню, кажа. А можно я что-нибудь яшчэ тут, ну, буду рабіць... Это так само нешта можна рабіць. А што гэта? Зарадная станцыя, поўная энергія. А што заража? Не, я думаю, што я зараджаны. А то, што радыацыя ў мяне шмат, гэта яна павінна, тыпу, сама змяншацца, напэўна. Я думаю, нешта такое. Добра, давайте адсюль паехалі. Так, добра. Давайте будаваць кухню. Нічога не маю супраць. Бо мы тут уже які дзень. Так, давайте маленечкі перапыначак зробім. Ок. Літаральна хвілінку адыдусь.
Так, я зноў тут такая. It's бацькоўскі тайм быў. Кухня. Зноў металл трэба. Это что такое? Это что такое? Это я ўсё адзін. Я цяпер пачынаю разумець логіку таго, навошта нам гэтыя альтары. Я ўсё павінен тут рабіць. Давайте, погнали. Так, я зноў забыў, куды нам? Шлюзей. І тут кухня, і там... Дай паўсюль. А чаму мы... Это, я спадзяюся, радыацыя яна сыдзе. Так, нам трэба рапідзей. Ой, не рапідзей, металей. Ён недзе там быў. Пабеглі, пабеглі, пабеглі. Няма часу на павольныя танцы. Нам трэба... Ну, тыпу, шмат не валім. Вось колькі трэба, столькі і збіраем, правильно? Дык а дзе? Нема больш. Это что, мы зараз... Ну, тысячу трэба было сходить. І типу ресурсы будуць усё далей і далей. Кожны раз. Так, нешта там было. Опа! Это лічыцца? Просто збіраем. І нават без часу. І я такое люблю. Во! То бок, не ўсё ж таки, бачыце, нават час не заўсёды трэба марнаваць. Менеджмент подгузнікаў скончаны, плюс 100 экспы. Так, я пеленку, подгузнікі, вопратку. Нешта крычала там. Полезли наверх, на гору. А жаніцца не атрымаецца, а цісця знайсці таксама, таму трэба памнажаць сябе. Так. І тэрасу, калі будаваць, таксама трэба з досведам сябе браць, а не просто сябе. Ой. А тут можна аванпост пабудаваць. Я магу пабудаваць тут аванпост. Разумееце? Якія хітрыя? Не, я не настолькі хітрыя. Ну, метал трэба, напэўна, увесь тут зараз збіраць. Які ёсць, таму што сюды ісці 3 гадзіны. Ой, зваліцца бы. Так, ну што, пагнали. Блин. Металла шмат не бывае, можа, не? Але ж там спаць прыйдзецца, пакуль дабяжым назад. Ладно, давайте забяром яшчэ. А колькі? А можна тут зразумець, колькі яго тут такая? Все, по 3. Пакуль што выглядае, што... Ой. Я... Можна, конечно... Можа не памром? Тут нельга зваліцца. Окей, я зразумеў. Так, а где я подымаўся? Где? Стутыка, пэўна. Ой. Ну, я спадзяюся, што гульня будзе падкідваць новых цікавых нейкіх такіх гульнявых механік нечаканых. Ну, нешта павінна быць такое яшчэ. Ну, безумоўна, чакаем альтараў. Хаця б аднаго зрабіць. Вось мы першага зробім. Я думаю, што кухар які-небудзь кухню пабудуем. І туды адразу якога-небудзь альтара. Бо галоўнаму Яну як бы не з рукі на кухні ж балантацца. Ну мы ж сістэма, гэты аванпост яшчэ адзін тыпу зарабіў, яго трэба проста атрымліваецца недзе яшчэ далей, той бок перасунуцца на гэты аванпост і даследаваць зону ўжо ад таго аванпоста, і калі што, просто там побач яшчэ адзін аванпост умантоліць, ну тыпу для перамяшчэння. Нешта такое.
Я з дэмкі памятаю, для мяне там было цікавая гісторыя самого Яна, і калі мы абіралі даглінаванне, па якому ствараецца альтер. Вось я, ну, разумею, што тут будзе яшчэ вось канкрэтна гэта. Бо гэта ўсе база і крафтінг гэта не самая, як бы, тая частка, ад якой, ну, якую ты хочаш тут гуляць, гэта больш нібыта вокладка для вось той самай гісторыі альтараў і як яны будуць змагацца, як яны будуць тут выжываць, вось якой я чакаю мінімум. Так, давайте будаваць кухню. Значыцца, кухня. А чаму яна зноў нейкая здаровая, вы мне скажыце? Кажу, перабудовы. Давайте вось мы поставим ось там кухню, а яшчэ ліфт улупім. Можна? Так, у нас ёсць. О! А? Клас! Чыста шматпавярховік замантоліў. Пайшлі на кухню. Так, мне падабаецца, што час на базе ідзе. Можна было на базе хаця бы паузу націскаць. Так, кожны дзень вам трэба адна порцыя ежы. Яе можна гатаваць на кухні. Ну тут таксама чарга ёсць, нейкая страва, да, каша. Паўвадкі харчовы матэрыял, питательны, але агідны на смак. Вось так. Давайте тады это самое. Ресурсы 5. Ну, давайте, ресурсы 5. Ствараем. Это ж не тут ствараць. Так. Дарэчы, альтер на нямецкай стары. Так, я ў маладосці слухаў Рамштайн, як вы здагадаліся. Можа быць, можа быць. Ну, у нас жа плян памерці. 5 дзён не еў, а тут наце. Ну, так бы, да, у яго ўсё было ок, ён спаў, хадзіў. На стрэсе чалавек быў, разумееш? Калі на стрэсе, яно вось так. Так, паўгадзіны. Лямсь. Што? Згатуйце 6 порцый? Усяго 6 ці 6 разам з тымі? А для каго гэта ўсё? З логікі таго, што ён жа яшчэ не ведае, што ён будзе альтараў рабіць. Так, значит, запусціце рухавікі ў камандным... Опа, рухавікі нейкія будзем запускаць зараз. Пагналі, ребята. А дзе ў нас? Давайте глядзець, давайте запускаць навігацыйныя... Гэта, напэўна, вось тут, да? Навігацыйная сістэма. Ты шо, будзе зараз база хадзіць? Гэта каб мы далёка па 50 кіламетраў не бегалі. Значыць, праверка рухавікоў. Надзвычайная сітуацыя. Павярніце рычаг у машынным модулі. Чорт, толькі не зараз. Тут, конечно, паламаў. Нехто нешта паламаў ужо. Так, тут разобраліся. Паспрабую яшчэ раз. Яшчэ раз запусціць? Погнали. Праверылі, дык праверылі. Надзвычай незвычайная сітуацыя. Зноў? Дай, халера на вас. Можа не будзем ламаць ужо это самыя рухавікі? О. Звяжыце з Алікорп. Сур'ёзна? Хто паламаў? Так, вось пашчасціла захраснуць на такой развалюхе. Давай тэлефанаваць на базу. Хто паламаў гэта самае? Вы яшчэ там? Мне рэальна трэба дапамога, я не магу адсюль выбрацца. Я зрабіў усё ў адпаведнасці з інструкцыяй, але ёсць невыправлены момант, які я не магу адрамантаваць. Вас можа выратаваць рапідзій. Праверце цэласнасць даных у модулі. У мяне няма доступу да квантавага камп'ютара. Толькі ў капітана ёсць коды доступу да квантавага камп'ютара. А доступ дазволены. Вось так просто? І нават няма каму падштурхнуць. Ну,
Не развалюха, а ластовка. Во. Оце одразу бачно, що це саме. Чоловік з досвідом. Так, ну-ка, комплюктор. Квантовий. Assassin Q Stored Data. А ну-ка, айтішники. What is this? Да ж це ще за записи свідомості. Яндольський Mine Record Readable. О, погнали, ребята. Зараз будемо старати першого альтера. What the fuck, він каже? Що відбувається? Ей, що це знайоме? Recognize this. Ти побачить свої які моменти свого життя. Це моє життя. Далекие успомины. Самая звычайная сям'я. 15 гадоў не моя праблема, 16 гадоў трэба бегчы, 19 гадоў перапуцце, 19 гадоў збег, уцёкі, далёка ад дома, праца за мяжой, 23 гады запознае развітанне, 23 гады здавацца нельга, ўсё дзеля яе, не такая, як астатняя, гэта, пэўна, пра каханне нейка, падыходжу ці я ёй, ну, это нейкія, як кажуць у нас, похва пакуты. Значит, 27 гадоў буднічнае пекла, 28 дом Мары, хвалі крызісу 30 гадоў. Ну, карацей, будзем з гэтым пакрысе разбірацца. Мне нейкую нешта трэба выбраць. Лепшая перспектыву 26 гадоў. Во, 26 гадоў, бачыце, яшчэ ёсць на ростанях. Вось бачыце, у 26 гадоў яшчэ ёсць нейкія перспектывы, прычым яны найлепшыя. Так што калі вам ужо не 26, у мяне для вас кепскія навіны. Усё можна паглядзець. Ну так мы зараз тут на 3 гадзіны. Размова была нялёгкай, але я справіўся. Прафесар зразумеў маю матывацыю. Праца ў прыватнай кампаніі куды больш перспектыўная. А яшчэ я нарэшце змагу пераехаць з інтэрнату. Злучыць, з'ездзіць з Ленай у нармальны отпуск. Так, я прыняў вернае рашэнне. І што? Новые магчымасці. Так, новыя магчымасці. Цярпенне і труд усё ператруць. Ці неяк так. Паміж можна сабой ганарыцца, чырвоны дыплом, перспектывы абараніць дысертацыю. Заманліва, вядома, але заробак. Калі я ўжо стану здабытчыкам для Лены. Ох, добра, аб гэтым можна падумаць потым. Зараз нам трэба адсвяткаваць. Дык, ну, паглядзелі мы. Дык, а з гэтым нешта можна зрабіць? Падсвечваюць нешта. Дом Мары. Я выходжу з банка, зяю ад шчасця і моцна сціскаю руку Лены. Нарэшце. Аказалася, што іпатэка не так уж і складана. 2 гады катаргі з неразумным кіраўніком таго былі варта. Лена ўжо думае, як уладкаваць дом нашай Мары. А калі спатры, а калі паспяшацца, то можна і да раства паспець. Вось яе бацькі здзівяцца, калі ўбачыць. Нам трэба пагаварыць з Ленай, запэўніць яе іх запрасіць. Ну ок, і мы тут паглядзелі, дык і што? Ну, я паглядзеў. Але адкуда гэта ў іх? І для чаго? Ну, не будзем мы зараз усе яго, яго жыццё глядзець. Ну, мы як бы разумеем, што вось ёсць яго нейкі жыццёвы шлях, даволі вялікі, я, правда, не паглядзеў, колькі яму гадоў. Я думаю, што гадоў пад 40, напэўна. Вось. Яна Лена. Гэта будзе галоўны плот-твіст гульні, што кажацца, што ён не Ян, а яна і яго ключ Лена. Так, і мы цяпер на Алі Корпорейшн тэлефануем. Яны нам кажуць, ствары сябе чмэндзель. Ну, давайте. Я праверыў квантавы камплюктер.
Якого хера? Записи свядомості? Fuck. Mind records? What the hell are you doing? Що нахрен это все дані? Это же все моє My життя. whole life exposed. Створене для того, каб... Не, мне треба откази. Правильно. Алло, я вас не чую. Алло. Кепская совесть. А, твою матку. Да, ах, да пофиг. Давай, что далей? What do you want with it? Яна наадварот Таня. Або. Пачніце працэдуру разгалінавання. І што яно робіць? Branching? Мы не будем рабіць тут з імі сварыцца. Мы... Давай, куды націскаць? Мы сюды прыйшлі альтараў рабіць. Вы... Что? What? Что? Вы что? Вы что You хочете what? Is сказать? that your whole answer? Стварайце альтараў. Что за криптография? Альтер что? Alter. Альтернативное что? Альтернативное? Ваше життя. Альтернативне ваше життя. Ну, добре. Моє life? життя? Okay. You mean as in... Ви маєте на увазі, стоп, слухайте, ви ж не пропонуєте використати рапіди, каб створити use Rapidium Человека. to create someone and to alter і their mind. гэта будзе ўжо іншая свядомасць, вы ж не гэта маеце на ўвазе. Ян, добра, што наконт іншых варыянтаў? Здаецца, трусы як бы кажуць, што варыянтаў не так і багата. You jerk. Ад свалата, здаецца, у мяне няма іншых варыянтаў. Скажу так, яны мы ж і ёсць, але яны не самыя супер кайфовыя. Ну, напрыклад, памерці, як варыянт. Так, значит, нам трэба запусціць працэдуру разгалінавання у квантавым камплюктары. Так што зараз будзем ствараць першага альтара. Што там? Велком зноў не ловіць, каб ён згарэў. О, это база. Ніхто нідзе не ловіць. Вы подписаліся на гороскоп. Яшчэ на жарты, можа быць. Анекдот дня могуць прыслаць. Ну что, давайте. Анализинг Life Pass. Что это такое? What is it doing? Searching for the branching point. Як англійська моя? Possible branching detected. Я пам'ятаю гэты момент. Альтэрнатыўны жыццёвы шлях. Так вось што гэта за разгалінаванне. Это паказваюць, што ў нейкія моманты жыццё яно разгаліноўваецца, то бок нешта вось. І нам паказваюць першае разгалінаванне, яно пакуль адно, да? Механік. У 19 гадоў, значит, давайте глядзець, пасля чаго гэта было перапуцце. Я дрыготкімі рукамі открываю конверт. Трэба добры універсітэт блізка да дома, каб атрымаць цудоўную адукацыю і час ад часу наведваць маці. Я з жахам гляджу на адзнакі. З такімі атрымаецца паступіць толькі ў адзін універсітэт, у сотнях кіламетраў ад дома. Прыйдзецца пакінуць маці з ім. З нікім не вельмі. І вось, значыць, два варыянты, да? Мы пайшлі па варыянце... Так, 19 гадоў уцёкі. Я паабяцаў сабе адсюль выбрацца і стрымаў слова. Нельга і далей марнаваць жыццё ўпустую. Яна бы гэтага не ухваліла. Усё роўна можна будзе яе наведваць. Можа, не так часта, але ўсё ж такі. Гэта у нас асноўная ідэя, да? Мы па ёй пайшлі. А ёсць другі варык. У 19 гадоў жыццё дома. Я запіраюся у сябе ў пакоі і ўключаю музыку грамчэй. Як жа дасталі гэтыя крыкі? Для гэтага я універсітэт кінуў. Не, я кінуў усё, каб клапаціцца пра маці. Але ад яго п'яных крыкаў лягчэй не робіцца. Можа, у наступны раз проста не адчыняць яму дзверы. Вось толькі мама-то што скажа?
Значится, у нас альтэрнатыўны чалавечак. Это хлапец, які ў 19 гадоў вырашыў застацца дома, кінуў вучобу, дакладней не паступіў, і змагацца з там красей ён механік. Ён зробіцца механікам і бароніць маці ад фазара-аб'юзера. Окей. Значится, ствараем альтера. Плюс 50% эфектыўнасці абслугоўвання базы. Цудоўна. Пайшоў на гаражы працаваць, карацей, да. І збіраў там касмалёты ў гаражах. Што гэта такое? Гучыць вельмі натуральна, дзякуй. Аво, сядзіць, чакае. The Alters. Расследаванне сусветнай змовы, міжнародныя праблемы, таемнай супольнасці, яна, яны і гэтак далей. Але нам патрэбен быў кухар, так. Сеў чакае, цяжка дыхае. Галоўныя вусы, вядома. Графоній заехаў. Ой. А що це? Некі кудлаты? Ох ты што, это можна сесці і тыпу праглядзець усё яго жыццё, як ён сюды дабраўся? Слухайте, моя павага. Давайте паглядзім. У які момант, то бок у яго нешта. Мы можем просто, да, мы пакуль не будем глыбока это все читать, потому что 300 гадзін на это трэба. То бок ён нешта любіў, кахаў, потым працаваў, потым недзе нешта пайшло не па плане, сваркі, напэўна, працягваем жыццё, ўсё ляціць, ну, я там пасварыўся з жонкай, пачаў піць, знайшоў выйсце сітуацыі і накіраваўся ў праект долі і прыляцеў сюды. Ок, я зразумеў. То бок ён недзе знайшоў жанчыну. Дзе ён знайшоў яе? Не такая, як астатнія. Ну, а дзе ён яе знайшоў? Жонку, у сэнсе. Праца. Ну, карацей, недзе там, у нейкія там 20 з нечым гадоў ён знайшоў гэту жанчыну. А тут ён, значыцца, пайшоў якім шляхам? Супрацьстаянне з бацькам, пэўна, да, ён яго выгнаў. Узлёты і падзенні. Нормальны механікус такі. Значыцца, свой шлях, ён, значыцца, пайшоў у іпэшнікі. Развітанне з маці. Маці ўсё роўна памірае ў 23 гады. Правільна я разумею? 23 гады? Ну так, она там 23 гады памірае. Праца рукамі, вось ён механізіруе нешта. Незнаёмая адчуванне, што гэта тут. Кіраўнік кажа, што кліенты просяць даручыць працу менавіта мне, і што ён гатовы зрабіць мяне сваім пераемнікам. Прыемна выйсці на такі ўзровень прафесіяналізму. Але яшчэ прыемней заслугоўваць давер і павагу настаўніка. Ён першы, каму я расказаў пра смерць маці. Вось бы бацька быў такім. Всё мы зразумелі. Незнаёмы, значыцца, ценявы бізнес, давер, ён нешта карацейна пачаў муціць, яго звольнілі, ці шо, я справлюсь сам, это што, пра алкагалізм нейкі? З гамасекамі не п'ем. Ой, асуджаем гэта слово. Вядома, толькі ён загрымеў за рашоткі, они адразу ж на мяне выйшлі. Ён гаварыў, што я займу яго месца, як іранічна. Я не хачу з ім звязвацца, але што, калі я згублю працу. Карацей, гэта яго кіраўнік, нешта цёмныя эти самыя дзялішкі, турага, туды-сюды. Алкагалізм зноў. Зноў алкагалізм. Нормальная. Прызнак бяды.
Чортаў крызіс грану якраз у той момант, калі жыццё гэта 30 гадоў яму ўжо пайшло ў гару. Наш аддзел зачыняюць, а мяне хутчэй усяго звольняць. Яшчэ і рэклама гэта дзейнічае на нервы, рапідзей. Цудоўны чароўны сродак ад усіх праблем, якім ж трэба быць ідыётам, каб на такое падпісацца. Зноў ён праект долі. І вось так ён, тыпу, давай, зноў ён, гэта хто? Былы кіраўнік яго. Ніяк не магу вызначыцца, ставіць наверняк ці рызыкнуць. Цікава, на каго паставіў он той мужик. Стоп, гэта ж, гэта ж баця, падобны на бамжа. Вядома, ён часценька захажвае да букмекераў, няўдачных хрэнаў. Толькі бы ён мяне не пазнаў, трэба валіць і ніколі не вяртацца. Я на яго зусім не падобна, у мяне ўсё пад кантролем. Ну то бок там працей жыццё ў яго вельмі падобна на жыццё баці, і от такі ёй, палячука я лепш у праект долі. Всё, я зразумеў. І вось такім чынам у нас з'яўляецца гэты самы. Шо там? Паглядзеў, плаксівых анёлаў ачмурэў. Нічога не магу сказаць. Адкуль у вас час серыяла глядзець? Это таму, што у вас няма часу на камп'ютарнай гульні не гуляеце. Цяпер трэба глядзець усе сезоны доктара. Я супраць наездаў на ленаў. Ніякіх пытанняў да ленаў. Ніхто не сказаў, што ніхто ні на кого не наязджаў. Я толькі выпадкова час ад часу глядзеў, бо некаторы сезон спецыфічна брытанскі. Нейкі гукавы вакуум чую брытанскім кіно. Нейкае незвычайна для мяне адчуванне. Буек. Што это? Нармальны серыал ці што? Трэба паглядзець. Ведзі, што гэта Лёня, а не Лена, а граем мы за Яну, а не Яна. Ой. Даруйте. Спынянне стрыму праз 3, 2... да. Ну я ж там сказал, што асуджаю, таму не павінна. Брытанскія серыалы найлепшыя. Усе шляхі вядуць да вечак. Ну тут усе шляхі ў любым выпадку вядуць да вечак, таму што яны па логіцы гэтай гульні, неяк ён павінен быў з'явіцца на гэтай планеце. Они просто яго кланировали, а ён з'явіўся тут шляхам разгалінавання яго лёсу. Ну ўсё мы стварылі. Механікус. Чакаем мы працэдуры. Яго трэба абудзіць неяк. А хто павінен абудзіць? Я? Дзякуй, будь здоров, дзякуй. Ніякіх романсаў, нагадваю. Я не думаю, що механік якраз такі латентны. О, здару. Здорово, чуєш мене? Hello? Can you hear me? Що, де я? What is this? Where am I? Неупевненість, тривожність. Такі трохи драўляные, да? Это анімації. Так. Расслабься, ты ў лабараторыі. Усе твои ўспаміны могуць быць крыху зблытанымі, але расслабься, табе стане лягчэй. Я пазнаю гэтую базу, напэўна. Чакай, выглядаеш забаўна, ты... Што гэта было? Я хацеў пасмяяцца, але мне нібыта ўсё роўна. Думаю, ты на нейкіх таблетках. Алюся. Што? Ну, каб не ўпадаў у паніку, калі прачнешся. А чаго мне панікаваць? Я патлумачу ўсё пазней, а зараз давай праверым твой психічны стан. Добра? Зможаш прадставіцца? Ён пад таблами, карацей. Вядома, а ты? Ну... Добра, мяне клічуць Яндольскі. Радасць менш. Ну так, вядома, выглядаеш як я, так чаму бы і маё імя не прысвоіць. Так ты лічыш, што ты таксама Яндольскі? Што за хрень тут адбываецца? То бок яны не разумеюць, што наклоны.
Якую ролю ў гэтай місіі ты выконваеш? I'm a senior Я technician. стары галоўны механік. Не хочаш падзяліцца сваёй? Імітацыя членаў экіпажа — гэта нейкі хворы эксперымент? Таму што, калі так, то ніхто не папярэдзіў мяне. Гэта не эксперымент, усё па-сапраўднаму, і я сапраўдны. Так, што за чартаўшына тут адбываецца? Ну, я закрас на гэтай базе, і мне трэба было, каб хтосьці дапамог пасунуць яе, таму што яна зламалася, а потым і гэта самая дзіўная частка. Я даведаўся, што ў квантавага камп'ютара на барту ёсць такі функцыянал, які дазваляе, создаваць альтэрнатыўныя версіі чалавечага жыцця. Што? Скапировать чалавека, але з розным досведам, такімі запісямі свядомасці. Чувак, калі гэта калі чысці псіхічны стан тут пацярпеў, гэта дакладна не мой. Адзіны функцыянал квантавага камп'ютара — гэта навігацыя базы. То бок тэарэтычна ён можа рабіць і іншыя рэчы, але падобная хрень. Я ведаю, гэта поўная лухта. Я думаў так жа, але ж вось ён ты. Ага. Калі я правільна цябе зразумеў, ты гаворыш, што ты альтэрнатыўная версія мяне з іншай свядомасцю? Тыпу таго. І гаворыш, мы захраслі? Так, засталіся толькі мы. Як я ўжо сказаў, у механізме адбыўся збой, і калі ты не дапаможаш адрамантаваць яго ў бліжэйшы час, мы абодва памром. Атрымліваецца, пагадзі, давай патлумачым адну рэч. Гэта не эксперымент, і ты іншая версія мяне. І гэта версія абудзіла мяне ад крэсну, каб адрамантаваць паломку, таму што больш на борце нікога няма. А калі б не было гэтага, дзе бы я быў? Задачка, насамрэч. Дзе бы ён быў, калі б мы яго не абудзілі? Складана. Ты бы ўсё яшчэ існаваў дзесьці. Я нават не ведаю, як правільна адказаць. Ён бы, правда, ён бы існаваў дзесьці ў гэты момант, правільна? Я бы цябе не разбудзіў. Напэўна, гэта будзе бліжэй да праўды. Ты бы ўсё яшчэ існаваў дзесьці, як мінімум тэарэтычна. Тыпу, як бы ў іншым сусвеце. Тэарэтычна? Вау! Ты самы казёл, карацей. Цяпер зразумела, навошта трэба таблеткі. Я нават пакрыўдзіцца на цябе не магу. Адна вялікая пасіўнасць. Што гэта такое? Што я такое? Да, куча ўсяго навалілася, і мы яе разграбем, я абяцаю. Але павер, калі мы не адрамантуем механізм як можна хутчэй, дарожка нас чакае слізкая, і ты ніколі не зможаш разабрацца ва ўсім, як трэба, і пражыць свае эмоцыі без таблетак. Такі ціск мне не па душы. Мы ў гэтым салідарны. Добра, паказвай, куды ісці. Не, так мы бы его не стваралі, але па сваёй логіцы ён жа недзе існаваў, то бок ён жа са сваёй свядомасцю. Так, паверць не магу, вот жа ідыятызм. Тут бы нават трохгадовае дзіця бы справілася. Добра, в іншай сітуацыі я бы ніколі сюды больш не дапусціў, але, на жаль, задача для двох. Па маім сігнале пацягні вунь той рычаг, толькі асцярожней. Тузаць не трэба, зразумеў? 1, 2, 3. Давай. Спрацавала, ты нас выратаваў, мы будзем жыць. Давай на чысціню, я зрабіў тое, дзеля чаго ты мяне стварыў. А цяпер отвалі.
стаіць і п'е. Вы глядзіце на яго. Так, у нас ёсць механік. А я не магу ім карыстацца неяк, я магу з ім толькі гаварыць, да? Нейкі мы непрыемныя. Ну такія. Ну, як мінімум, як механік, мы непрыемныя. Так, знаешь, Ленаў мы не чапаем, а механікаў атрымліваецца можна. Сапраўды. Свядомасць яму нагенераваў шыі квантавага камп'ютара. Яно як бы да. Ці... Карацей, будзем разбірацца па ходзе справы. Так, і што? Ну, сварылі мы яго, і што з ім можна рабіць? Ім можна гаварыць? Здароў. Шо ты, галава? А, вось і пагаварылі. Дзякуй. Вельмі, вельмі, канечне, чалавек хацеў з намі пагаварыць. Нам трэба ж рухавікі запусціць. І я забыў, дзе. Тутака, не тутака. Ёкарна бывает, дзе гэта каманды? Там. Ці трэба пайсці паспаць лепш. Што альт? Альт гэта ты паказваеш, што ёсць. Новы альтер гатовы. Механік з'явіўся на свет. Ха-ха-ха, мілата якая. Трэба стварыць Яна псіхатэрапеўта. Вось, і ўсім запісацца да яго на прыём. А я магу ім карыстацца? Ха-ха-ха, сабой. Так, рухавікі, пагналі. Вага базы 170, кош 170. Не хапае. Вага 170, кош 100... нам трэба зноў арганіка. Крацей трэба ісці спаць. Твіч піша, што механік злуецца і не галодны. Хай злуецца. Што я могу сказаць? Так, дзе спаць? Ну, смешна. А дзе ён вам это піша? Ну, типу, у якой частцы? Ён у чаце піша, ці ён недзе паказвае на экране? Прикольно. Таму што я гэта не бачу. Ён для вас ён піша. Забаўна. Я таму што скажу, это не бачу. Так, уже 6-й дзень. А мы толькі аднаго альтера зарабілі. Ну што, это ж не сур'ёзнае. Значит так, нам трэба перасунуцца здабыць крыху гэтага. Так, блядь, не сюды. Что за фигня? Ну что, оборвалась эта фигня? Так и что это такое, я не зрозумеў. Забираем опору. И что? Я ее забрал. Она типа не злучана чамусьці з базой. Чекайте, а як это рабіць? Я уже... Q. Опор. Во! А чаму она отлучилася? Ты же бачу, что я не могу перасунуться для того, как здабыць органику. Фигня нейкая. Але яму падаецца, што заўжды быў, а я ніхто яго на альтэрнатывы і нейкую лухту верзе. Ну, так это лагічна, да. Ну, типу, я разумею, як яны ўспрымаюць. А з боку экрана ёй пімпачкі, на якія націскаеш і бачыш. Цікава. Ну, добра. Так, поехали. Значит, нам трэба 180 для того... 170, правильно? Психически працуе. 170, не хапае. Ляра. Так, все, вертаемся на базу назад. Потому что база зараз поедет. Это это я так перасунуўся. Ух, я не зразумеў, что это стаіць. Так, десь, каб час не ішоў. Як было адным афрыканскім апытанні. What is your gender? I am a mechanic.
Але дзіўна вырашэнне праблемы цяпер жа 2 янаў карміць. Ну, праблема ж была не ў тым, каб каго карміць или не карміць, а ў тым, што ён проста ўсё не паспее зрабіць і памруць да чортавай маткі ад сонца. Так, добра. А што я прыйшоў? А, рухавікі. Так. Я зноў забыў, куды ехаць. О, все, давай, выправляемся ў шлях. А ў які шлях? Можна я, ну, як бы спытаць? А куды мы увогуле сабраліся? Так, хочаце аўтаматычна забраць канструкцыі перад тым, як выправіцца. Вы можаце аўтаматычна забраць сумарная вага, кампаненты апоры і шахцёрскія, ну, вядома ж, збіраем, а чого ж не. Ну. Подзаражаць акумулятор скафандра можна не толькі на базе, але і на шахцёрскіх аванпостах. Это окей. О, поехали, глядзіце. Это чисто это замок, як он там быў. Які ідзе. Шлях 1. Які Кадзімушчына. Так крыху такая, ідзе. Мы перасоўваемся. І час не ідзе. І вось вось. Цяпер націсніце тап, перайсці на укладку. Глядзіце, зніклі гадзіннікі. Цяпер мы можам... О, мы едзем. Ну, добра. Вытвор. За вялікага ўжывання энергіі базай падчас руху магчыма ствараць толькі невялікія, карацей, не ўсё можна ствараць. Я зразумеў. Альтары. Новая укладка альтары. Дазваляе адсочваць фізічны эмацыянальны стан альтараў. Злева хроніка апошніх падзей. Я значыцца бунтарства, раздражнення, брэмя, трывожнасць. Ну, блин, як бы чалавека можна зразумець. Адзінае, што, ну, бунтарства, ну, чорту ведае. Тое, што ён як бы это самае, пад табламі добра. Траўмы няма, радыяцыя, не галодны. Я злюся на Яна, як ён мяне бесіць. Ой-ой-ой. Ён злуецца. Ну, злуйся, ну што я могу сказаць. Так, кіраванне модулямі, гэта мы ўсё глядзелі. Альтары. Укладка альтары, ок. Ежа. Кожны дзень вам трэба одна, порцыя, я зразумеў. Кіно. Внутры груза вы знайшлі фільм, можете атрымаецца паглядзець яго на базе. Добра, это мне трэба яшчэ, правда, пабудаваць, напэўна, нейкі пакой адпачынку, ці там забал. Так, харчаванне, сілкаванне, рапідзій. Не, гэта ўсё-такі харчаванне. Ну, тут наогуле нічого не можам, я зразумеў. Пагаварыць з альтарам. О, пайшлі. А яны тут могуць паміраць? Я думаю, што могуць. Я думаю, што нешта такое будзе. Перакаці база. Сапраўды. Ну, на такіх станцыях пытанне рэсурсаў, ежы, вада, паветра заўжды востра стаіць. Не, вядома, але ж тут, ну, як бы пытанне, што, ну, вада, калі у вас будзе да халеры вады, але сонца праз 4 дні ўсё спаліць тут да іціцкінай маткі, то, як бы, колькасць вады ўжо не такая важная. Ось яны вырашылі ось менавіта з гэтай логікі, што ім трэба паспець адсюль неяк там ці уцячы, ці зладзіць вось гэтую эвакуацыю, паспець збегчы. Мы ходили у кино, там Брус Ли у кимоно. Ну вот, нормально. Так больше некому помирать, только я нам. Тут больше никого нема. Может, пачвары яшчэ якія будуць. Так, поговорить з альтаром. Давайте з ім поговорим. Я думаю, что на сегодня мы спынемся уже. А где его знайсці? Показывают, где он? Путь, сховался. На кухне, гляди, жре. От сволочь. А ты напрацаваў, каб есці? Я зараз... Только я чую, дверами холодильника только бразгает. А ты холера, мано. Так. То калі стварыць двух альтараў з аднолькавым жыццём шляхам, у іх жа і свядомасці будуць аднолькавым. Атрымліваецца, што так? Ну, да. Просто, што, можа быць, камп'ютер не дасць стварыць, скажа, тыпу, такая версія альтара ўжо існуе, і ўсё, і нельга.
Яна трэба назначыць на працу. А, да? Ну, трэба зараз назначым. Пасарэмся з сабою і пойдзем. Чыста класічная тэма, як бы нічого нового. Давайте з ім па... Кімано, гэта прызікі такія? Ну, ты выдумаў. Hey there. Здароў! I said Я ж сказаў, не лезь да мяне, псіхічны. Я разумею, што ты злуешся, але мне трэба дапамога. Я ця разумею, на твоім месцы я б таксама бы but зловаўся. I could really use your help. Але без тваёй дапамогі рэальна ніяк. Разумееш, калі б у нас нармальна працаваў тэрмінал сувязі, можа і зразумець, хопіць рабіць выгляд, што табе ёсць да мяне справа. Мне пляваць на твой тэрмінал, база едзе, чаго ты яшчэ трэба. Get out of my Збірайся цёль нахрен, гаўнюк. Ты бы зарабіў тое ж самае. Stuff at me now, but deep down, we both know you do the same. Ну, карацей, так кажа. Та, ты сам сказаў, мы падобны знешне, але ўнутры мы зусім розныя, як вада і бензін. Я бы сказаў, і змешваць іх не выйдзе, як ні намагайся. Я цябе стварыў. I know you well enough. Я цябе ведаю. I created you. Wow. Playing God already. I can't believe we have this. Не кажа, ты уже богом сябе возомнил. Why Мы... don't you Так, get возьми yourself сам свои a kit инструменты and fix и him up? ремонтуй свое дерьмо. Хопить з I'm done мяне doing чужой брудной працы. Мне здаецца, што у нас бы з ім ўсё роўна не атрымалася бы размова, якія бы варыянты не выбіраў. Модулі з часам знашваюцца, што можа прывесці да паломак. Каб аднавіць працу тэрміналу сувязі, вам спатрэбіцца ремонтны набор. Сабраць яго можна ў майстэрні. Ну, я ўпэўнены, што у нас бы ўсё роўна не атрымалася. У адказ цішыня. Так, вось у нас майстэрня. Давайте мы створым. А я тут захавацца тут можна? А я калі захову? Ну, я думаю, што вось якраз таки, калі з'явілася новая задача, яно і захавалася, да? Давайте мы, напэўна, на гэтым і тут і прыпынімся. Ну, калі могуць, што, калі арыгінальны памрэ? Толькі клоны прымушае задумацца. Ну, типу таго. Тут, я думаю, шмат будзе момантаў, якія будуць і супярэчлівыя, і такія розныя, і будзе незразумела, як гэта ўсё будзе працаваць, і да чаго гэта прывядзе, і пра свядомасць, а хто будзе лічыць сябе галоўным, і вядома, я думаю, што будуць моманты, калі нехта з альтараў палічыць, што ён і ёсць сапраўдны, а наш альтар, напрыклад, пачне думаць, не з'яўляецца ці ён чымсьці альтарам. Ну, карацей, нейкія такія псіхалагічныя моманты філасофскія павінны будуць у гэтай гульні паўставаць. Вось, а што? Паміж тым, дзякуй вялікі усім, хто прыйшоў. Дзякуй, што паглядзелі. Спадзяюся, вам было цікава. Заўтра я таксама паспрабую ўсё ж такі вяртацца ў нейкі працоўны рэжым. І заўтра будзем гуляць, а вось заўтра якраз такі будзем гуляць, напэўна, у каго, а ў казлоў мы будзем гуляць. У тых, каго вы нагаласавалі. Зараз я вам пакажу. Вось. Зараз галасаванне закрыта. І, як бачым, перамог год сімулятор 3, так што будзем гуляць у казлоў, хутчэй за ўсё заўтра. А што? Дзякуй, каб вам сёння добренька спалося. Дзякуй. Ну, у мяне начная змена, там ўсё роўна нешта будзе. Так просто ўжо паспаць ўжо так не атрымліваецца. Давайте хутенька заляцім на Twitch, паглядзім, хто там зараз у гэты right now, у гэты момант гуляе, і мы заляцім рэйдам да людзей. Правильно. Адсочваем, хто зараз у што гуляе. Так, значыцца, Ватафака Хелдайверсы, Магільшчык нешта малюе, Шаграэль Cult of the Lamp і Малаток глядзець доту. Давайте зайдзем да Шаграэля, паглядзім на ягнятак. У нас таксама сёння былі авечкі. Я думаю, што будзем там у іх якраз, напэўна, інтэграцыя ў яго ёсць з твічом, так што можна будзе пагуляцца. Все, усім вялікі дзякуй, што прыйшлі, дзякуйце усім, хто глядзеў, хто пісаў каментары. Дзякуй вялікі спонсорам на Patreon за тое, што падтрымліваеце, і дзякуючы вам гэта, ў прынцыпе, усё магчыма. Вось. Ну і ўсё, добрай вам ночы і пачынаем рэйд.